Вітаю сябры, у гэтым відэа будзе пераказ аповесці Васіля Быкова «Жураўліны крык». Падзеі адбываюцца ў восені 1941 года. І на пачатку твора апісваецца чыгуначны пераезд, пустая будка-старожка, зламаны шлагбаум, які нагадвае скалечаную чалавечую руку. На гэтым закінутым пераездзе купкай стаяць шасцёры і слухаюць камбата. Ім ставяць баявую задачу, яны павінны на суткі перакрыць дарогу. Камандаваць байцамі, выставленымі ў заслон, даручана старшыне Карпенку, чалавеку мужнаму, шыракатвараму, з рашучымі вачыма. Карпенка нагадвае камбату, што ім рыдлёўкі патрэбныя, акопы капаць. І чуе ў адказ, што рыдлёвак няма, ды і людзей няма, старшына і сам павінен гэта ведаць. Пажадаўшы удачы, камбат развітваецца з байцамі, і каротенькая калона батальёна знікае з вачэй. Вот тут и будем воевать. Давайте копать. Сярод шасцярых, выстаўленых у заслон, акрамя Карпенкі, былі высокі ў акулярах баец Фішер, маладзенькі з сумнымі вачыма радавы Глечык, белабрысы, жулькаваты з выгляду ПТРовец Свіст, мардаты непаваротлівы Пшанічны і чарнявы прыгожы Аўсеў. Карпенка размеркаваў пазіцыі паміж байцамі, і яны пачалі капаць схованкі, у каго было чым. У некаторых знайшліся лапаткі, а Глечык адкапаў некую іржавую жалезіну, якой рыхліў грунт, а затым рукамі выгортваў пясок. Адзін толькі Фішер без справы сядзеў у быльнягу і гартаў нейкую кніжку. Карпенка ладзіў ля абуткі старожкі кулямётную пазіцыю, і ў нейкі момант ён перапыніў работу і падышоў да Фішера. Вылаяўся, што той сядзіць без справы. А разгублены баец, заікаючыся, адказаў, што ён не горш за іншых разумее свае абавязкі, проста капаць няма чым. Камандзір успомніў, што ў іх дагэтуль няма дазорнага, і падумаў, што няўдака баец Фішер найлепш падыдзе на гэтую ролю. І ён загадаў Фішеру ісці за ім. Фішер працягваў на хаду чытаць сваю кнігу, і ў нейкі момант Карпенка пацікавіўся, што гэта ён такое чытае. І Фішер патлумачыў, што ён вывучае мастацтва, а дакладней скульптуру эпохі адраджэння. Вы что же, взаправду ученые или как? Это чересчур громко. Кандидат искусствоведения и только. Тады ім старшына падумаў, што, здаецца, гэты няўдака баец, чалавек неблагім, ды і вельмі адукаваным. Вось толькі ў ваеннай справе ён усё ж мала на што варты. Калі яны прыйшлі на месца, Карпенка паказаў байцу пазіцыю, якую трэба было абсталяваць, даў яму сваю лапатку, а сам накіраваўся назад. У Фішера наперадзе была цэлая ноч працы. А Пшанічны выканаў сваю работу першым, яшчэ да змяркання. Ён выкапаў даволі глыбокі акоп і аддаў сваю лапатку Глечыку, а сам уладкаваўся на дне сваёй новай схованкі. Развязаў рэчывы мяшок. Ён ужо даўно прагаладаўся, але даставаць свае запасы на вачах у іншых ён не хацеў, бо тады давялося б дзяліцца. А ў яго быў прыхаваны не толькі акраец хлеба, але і сала, здабытае ў нейкай вёсцы. Раптам пачуліся стрэлы, і Пшанічны вызірнуў са свайго акопа, але было ўжо даволі цёмна і нічога не было відаць. Тады ён крыкнуў таварышам, што немцы ў тыле, здаецца, іх акружаюць. Першым прыйшоў Аўсеў, затым з'явіўся Свіст, і праз нейкі момант за таварышамі стаў насцярожаны Глечык. Яны ўсе стаялі і прыслухоўваліся да таго, як удалечыні за лесам разгаралася начная бойка. Обойдут и хлопнут, как мух. Мокрое место останется. Калі з'явіўся старшына Карпенка, ён сказаў байцам, каб яны не разводзілі тут паніку, а ішлі ім далей працаваць. І, атрымаўшы заданне злучыць акопы траншэі, байцы разышліся. Пшанічны быў упэўнены, што яны трапілі ў мышалоўку, а значыць, захаваць жыццё можна толькі адным спосабам – здаўшыся немцам. І цяпер, седзячы ў акопе, ён пачаў усур'ёз разважаць над тым, як выбраць найбольш удалы момант для таго, каб здацца ў палон. Пшанічны быў прыблізна аднаго ўзросту з Карпенкам, і старэйшы за ўсіх астатніх байцоў у заслоне. Жыццё Пшанічнага было не вельмі складнае. Ён быў сынам заможнага селяніна, кулака, чалавека з жорсткім характарам. І аднойчы Іван Пшанічны стаў сведкам таго, як яго бацька пабіў хлопца-парабка, іх сваяка па матчынай лініі, толькі за тое, што той ненаўмысна касу паламаў. Тады Івану стала шкада парабка Яшку, а пазней хлопчыкі пасябравалі. Калі Яшка служыў у арміі і вярнуўся ў вёску, ён стаў завадатарам усіх маладзёжных спраў. І аднойчы ён запрасіў свайго сябра Івана на рэпетыцыю бязбожніцкай п'есы, якую ставіла вясковая моладзь. Калі бацька Івана даведаўся пра гэта, ён прыгразіў выгнаць сына бязбожніка з дому. А ў Івана не хапіла адвагі пайсці наперакор бацьку. У хуткім часе іх сям'ю раскулачылі.
А Пшанічны затым некаторы час жыў у свайго дзядзькі, пакуль не скончыў сямігодку, паколькі бацькоў яго выслалі. Пасля таго, як Пшанічны скончыў школу, ён надумаўся паступаць у настаўніцкі тэхнікум, падаў дакументы. Але хутка яму паведамілі, што яго не змогуць залічыць, бо ён сын кулака. Тады Пшанічны паехаў у Бранск, уладкаваўся там у мулярскую артель, стаў лепшым працаўніком, і яго нават ставілі ў прыклад іншым. Але калі на будоўлі стварылі камсамольскую ячэйку і многія хлопцы паўступалі ў камсамол, лепшага муляра Івана Пшанічнага ў камсамол не прынялі, зноў жа з-за яго біяграфіі. Пшанічны затаіў крыўду і пачаў прагнуць помсты. Затым ён працаваў на шахтах у Донбасе, быў прызваны ў войска, і заўсёды, дзе б ён не жыў, не працаваў, яму пастаянна нагадвалі, што ён не такі, як усе, што ён класавы вораг, а таму выбіцца ў людзі ён ніколі не зможа. І Пшанічны паступова скарыўся. Ён пачаў жыць для сябе і насуперак усім. Ён хлусіў і ашукваў, ненавідзеў слабых, а дужых пабойваўся. Ён разумеў, што пачынае быць падобным на свайго бацьку, але перайначыць сябе ўжо не мог. І калі пачалася вайна, Пшанічны быў адным з тых, хто таемна радаваўся гэтаму. Байцы капалі да поўначы, пакуль не злучылі траншеі ўсе 5 стралковых ячэек, а затым Вітька Свіст, які першым завяршыў сваю работу, накіраваўся ў будку старожку, пачаў распальваць там печку. Хацелася сагрэцца, паколькі ішоў дождж, і яны ўсе вельмі намоклі. Неўзабаве ў старожку сышліся ўсе байцы. І Вітька Свіст пачаў гатаваць вячэру. З пшонкі, якая ў яго знайшлася, і з гарохавага канцэнтрату, якім падзяліўся глечык. Пшанічнага адправілі за вадой, і як толькі ён выйшаў за дзверы, Свіст сцягнуў у яго сала. Астатнім патлумачыў, што такія метады цалкам апраўданыя, бо гэты скнара Пшанічны нізавошта не падзеліцца з імі сваім салам. Ну как кашка пшеничная? А ничего, есть можно. За это тебе спасибо. Славные было сальцы. А далей у аповесці расказваецца пра тое, хто такі Вітька Свіст. Дакладней, Свіст сам расказвае пра сябе, як ён жыў дагэтуль, як так здарылася, што ён быў зняволены і адбываў пакаранне ў лагеры. Яго маці працавала на падшипнікавым заводзе. Сам Вітька Свіст быў родам з Саратава. І на гэты ж завод Вітька таксама уладкаваўся, калі падрос. Але аднастайная праца яму хутка надаела, і хлопец пачаў выпіваць. А затым ён пазнаёміўся з адным чалавекам, якім уладкаваў яго на новае месца працы. Так Вітька Свіст стаў прадаўцом у хлебнай краме. І ён не заўважыў, як яго ўцягнулі ў гандлёвыя махінацыі. Ён прадаваў значна больш хлеба, чым значылася па дакументах, а левыя грошы дзяліў з кіраўніком шайкі. А пасля Вітька Свіст закахаўся, і здарылася так, што вясёлая і баявая лёлька, якая закруціла любоў з Вітькам, у той жа час лічылася дзяўчынай кіраўніка шайкі. Вітька пабіўся з сапернікам, яны трапілі ў міліцыю, а там у міліцыі гэты яго таварыш чамусьці назваўся чужым імем і нават прад'явіў адпаведныя дакументы міліцыянерам. Свіст раззлаваўся і выдаў усю шайку. А затым у лагеры ў Сібіры Вітька Свіст прабыў 2 гады, а потым папаў пад амністыю. Ён разумеў, што уладкавацца ў жыцці чалавеку з судзімасцю будзе складана, і таму ён вырашыў, што накіруецца на далёкі ўсход. Так яму і таварышы параілі. Некаторы час ён працаваў у шахтах на Сахаліне, а затым быў матросам на рыбалоўным судне. Калі пачалася вайна, Свіст не захацеў адседжвацца ў тыле. І па старой звычцы ён звярнуўся да начальніка НКВД, і той даў яму накіраванне ў стралковую дывізію. Выслухаўшы гісторыю, якую распавёў Свіст, старшына Карпенка сказаў: «Так, давялося табе зазнаць ліха, але ж ты вінаваты, як не круці». А Вітька Свіст і не быў супраць таго, што ён вінаваты. Так, ён безгаловы, дурны, але ўсё ж не горшы за многіх іншых. Дык навошта яго ўсё жыццём судзімасцю папракаць? Пакуль Свіст расказваў сваю гісторыю, Аўсееў стаяў пад дажджом на варце. Ён думаў пра тое, што іх чакае далей. Што іх кінулі тут на пагібель, у гэтым Аўсееў не сумняваўся. Ён так і сказаў Карпенку: «Смертнікі мы». Але старшына і слухаць не захацеў. Няўжо іншыя гэтага не разумеюць? Што яны 6 могуць зрабіць фашыстам, з якімі ўжо 4-й месяц не можа зладзіць уся савецкая армія? Пражыўшы толькі 20 год неблагога жыцця, Аўсееў зусім не хацеў гінуць. Ён увогуле лічыў сябе чалавекам выключным і таленавітым. Ён у палку трымаўся сам па сабе, бо не бачыў побач з сабою нікога вартага. Многім ён пагарджаў, а на іншых проста не звяртаў увагі.
У дзяцінстве Алік Аўсееў шмат чытаў і быў здольным вучнем. Яго бацька, ваенны ўрач, справамі сына цікавіўся мала, затое яго маці, немаладая ўжо і вельмі сардэчная жанчына, бачыла ў сваім сыне тысячу талентаў і незвычайных здольнасцей. Падросшы, Алік пайшоў у музычную школу. Там ён правучыўся 2 гады, а затым кінуў, бо зразумеў, што першым у музыцы яму ніколі не быць, а на іншае месца ён быў не згодны. Затым Алік запісаўся ў студыю выяўленчага мастацтва, і спачатку яму здавалася, што ён малюе даволі добра, але аднойчы выкладчык намякнуў хлопчыку, што лепш бы яму кінуць мастацтва і заняцца спортам. Алік захапіўся футболам, і спачатку, пакуль яго каманда выйгравала, усё было добра, але потым здарыўся шэраг няўдач. У адказных спаборніцтвах 3 разы запар іх каманда прайграла, і у выніку Аліка выгналі з каманды за грубасць. Урэшце Аўсееў выбраў кар'еру ваеннага, і ён паехаў у Ленінград, паступіў у артылерыйскае вучылішча. Але з першых жа дзён вучобы ён расчараваўся ў абранай прафесіі. Аказалася, што і тут яго выключнасці ніхто не заўважае. Калі ён паспрабаваў вылучыцца і прадэманстраваць свае веды і здольнасці, яго не ўзлюбілі за гэта таварышы. Калі пачалася вайна, Аўсееў спачатку ўзрадаваўся. Ён падумаў, што, напэўна, цяпер у яго з'явіцца момант прадэманстраваць свае здольнасці і здзейсніць які-небудзь гераічны ўчынак. Але падчас першага ж бою Аўсееў так востра адчуў страх смерці, што ён канчаткова упэўніўся, ўсё гэта не для яго. Ён хоча быць далей ад вайны, і з таго моманту Аўсееў пачаў дбаць толькі пра тое, каб выжыць. І дагэтуль яму шанцавала. Але цяпер, здаецца, у яго справы вельмі дрэнныя. Каб змяніць на варце Аўсеева, Карпенка збіраўся адправіць Глечыка, але Пшанічны сказаў, што пойдзе ён. І, не дачакаўшыся згоды камандзіра, пакінуў старожку. А далей мы даведваемся больш пра жыццё і лёс самага маладога байца Глечыка. Откуда родом-то? Из-под Витебска, Бешенковичского района, товарищ лейтенант. Гэта быў спакойны па характары хлопец, ён паважаў старэйшых, сам гаварыў мала і больш слухаў іншых. Маленства ў Глечыка было спакойнае і шчаслівае. Ён вельмі любіў сваю маці, добрую, прыгожую, ласкавую жанчыну, ды і сам быў падобны да яе, сумленны, старанны і зважлівы. Бацька ў яго таксама быў добрым, у любым разе ён ніколі не лаяўся на сына. Але ў той вечар, калі яго бацьку забіла токам, шчаслівае маленства Васількі Глечыка скончылася. Яго маці змарнела ад гора, сын дапамагаў ёй як мог, каб пракарміць сям'ю, бо ў яго была яшчэ маленькая сястрычка Настачка. Жылося цяжка, даводзілася ашчаджаць кожную капейку. А праз некаторы час Васілька здзіўлена заўважыў, што яго маці чамусьці змянілася, зноў стала прыгожая і вясёлая. Неўзабаве яна сказала дзецям, што ў іх з'явіцца новы бацька. Васілька, нікому нічога не сказаўшы, сеў на цягнік і паехаў у Віцебск. Маці доўга не ведала, куды знік яе сын. Яна яго шукала, і калі нарэшце знайшла, яна папрасіла яго вярнуцца, але так і не дачакалася адказу. А потым пачалася вайна, і Васілька завагаўся, ці не вярнуцца яму да маці і да сястры. Ён ведаў, што ён ім патрэбны, але крыўда не давала зрушыцца яму з месца. А потым было ўжо позна. Вораг дабраўся да Віцебска, і трэба было ратавацца самому. Так Васілька апынуўся ў Смаленску, а адтуль ужо трапіў на фронт. І цяпер ён вельмі шкадаваў, што так і не паспеў памірыцца з маці. А старшыне Карпенку прысніўся сон. Ён убачыў у сне свайго бацьку і 3 братоў. Бацька сказаў сынам, што ён вырашыў аддаць увесь свой невялікі зямельны надзел ды ўсю сядзібу свайму старэйшаму сыну. А Грышка Карпенка быў малодшым у сям'і. І 2 яго братоў, якім таксама як і Грышку нічога не дасталося, былі незадаволены рашэннем бацькі. Яны пачалі насоўвацца на старога, і тут Грышка засланіў сабой бацьку. Брат схапіў яго за горла, а бацька агідна захіхікаў. Тады Грышка змог вырвацца, і ён пабег. І ўжо ў другім эпізодзе свайго сна ён убачыў сябе на фінскай вайне. І спачатку ён адбіваўся ад фінаў, затым чамусьці ад немцаў, і ён ужо збіраўся кінуць гранату ў ворагаў, як пачуў у сябе за спіной голас Аўсеева. «Дзівак ты, камандзір, хіба не бачыш, што гэта нашы?» Карпенка прыгледзеўся і сапраўды заўважыў, што наперадзе чырвонаармейцы. А затым побач з ім з'явілася яго жонка Каця, і ён сказаў ёй, каб яна берагла дзіця, калі народзіцца. А жонка заплакала і прамовіла:
Для цябе ён ужо ніколі не народзіцца, бо ты загінеш. Карпенка ў жаху прачнуўся, і потым ён супакоіўся, пачаў успамінаць сваё мінулае. Адслужыўшы тэрміновую, ён застаўся ў арміі, потым трапіў на фінскую вайну. Быў там паранены і атрымаў узнагароду. Звольніўся ў запас і быў прызначаны на пасаду намесніка дырэктара ільнозавода. Яму далі кватэру, і ў хуткім часе ён жаніўся з маладзенькай настаўніцай. Чакалі, што ў хуткім часе ў іх народзіцца дзіця, і ўсё было добра, жыццё ўсталявалася, але тут пачалася вайна з немцамі, Карпенка зноў апынуўся на фронце. Калі ўспаміны адступілі, Карпенка падняўся, адчыніў дзверы старожкі, пачаў выглядаць пшанічнага, але байца чамусьці нідзе не было, а затым ён пачуў, як аднекуль данеслася кароткая чарга. А Фішер усю ноч старанна працаваў. Акопвацца было цяжка, ішоў дождж, але Фішер вельмі хацеў зрабіць сваю работу добра, каб дагадзіць камандзіру. Увогуле, пасля размовы з Карпенкам Фішер адчуў цікаўнасць да сваёй асобы. І ён ужо амаль забыўся, што некалі пагарджаў старшыной. Асабліва не падабалася Фішеру тое, што Карпенка пастаянна крычаў на байцоў за усялякіх дробязей, і Фішеру так і хацелася патрабаваць больш добразычлівага стаўлення да людзей, але ён ніяк не рашаўся на гэта, таму што самаўпэўненасць старшыны абязброівала. Увогуле, апошнімі днямі Барыс Фішер быў усё больш незадаволены сабой. Ён усё часцей думаў пра тое, ці не здзейсніў ён якую памылку ў сваім жыцці. Ён прысвяціў усё сваё жыццё мастацтву, але ці мела ўсё гэта сэнс? Ці не атрымалася так, што 30 год свайго жыцця ён прысвяціў чамусьці непатрэбнаму? Барыс Фішер гадаваўся ў Ленінградзе ў сям'і доктара, і яшчэ ў маленстве ён вельмі зацікавіўся рэпрадукцыямі з альбомаў жывапісу і скульптуры, які ён знайшоў у бібліятэцы свайго бацькі. Барыс і сам пачаў маляваць, але вельмі хутка ён зразумеў, што мастака з яго не атрымаецца, і тады ён пачаў вывучаць мастацтва. І ў 25 год ён абараніў дысертацыю на званне кандыдата мастацтвазнаўства. Барыс Фішер не цікавіўся палітыкай, і ён здзівіўся, калі аднойчы яго брат, інжынер-канструктар самалётаў, сказаў, што неўзабаве будзе вялікая вайна. Тады Барыс Фішер не паверыў, але вайна і сапраўды пачалася, неспадзявана і знянацку. І Фішер апынуўся на фронце. І адразу ж ён сябе там адчуў белай варонай, самым няўдалым з усіх байцоў. І за гэтыя некалькі месяцаў у ім адбылася нейкая перамена. І ён адчуваў, што Фішер мастацтвазнаўца паступова адыходзіць на другі план, а замест яго нараджаецца сапраўдны баец. Вельмі змарыўшыся за ноч, Фішер пад ранак заснуў. А Пшанічны ўсё ж ажыццявіў задуманае. Ён накіраваўся да ворагаў, каб здацца ў палон. І калі пачало святлець, Пшанічны быў ужо даволі далёка ад пераезду. Вінтоўку ён кінуў за канаву ў поле, бо падумаў, што зброя можа толькі пашкодзіць яму пры сустрэчы з ворагам. Пшанічны збіраўся паказаць немцам лістоўку пропуск, якую ён некалі падабраў у полі і на ўсялякі выпадак прыхаваў. Ён думаў, што немцы яго, напэўна ж, не адправяць у лагер, а можа яны прызначаць яго на якую-нибудь кіруючую пасаду ў горадзе альбо ў сельскай мясцовасці. Наперадзе паказалася вёска, і Пшанічны убачыў спачатку аднаго нямецкага салдата з матацыклам, а потым паказаўся другі. Пшанічны падняў рукі і паспрабаваў ім растлумачыць, што ён здаецца ў палон. Тут немаведама адкуль з'явіліся яшчэ з дзясятак немцаў, і ва ўсіх у іх былі нядобрыя твары. Яны загадалі Пшанічнаму ісці ўздоўж дарогі, і Пшанічны выканаў загад. Ён ішоў, прачуваючы штосьці нядобрае, і праз некаторы час за ім следам рушыў матацыкл. З двара паказалася нейкая жанчына з пустымі вёдрамі, і Пшанічны паспеў падумаць, што гэта благая прыкмета. І тут жа ён пачуў ззаду грохат кулямётнай чаргі. Ад той самай кулямётнай чаргі, якая абарвала жыццё Пшанічнага, у сваім акопе прачнуўся Барыс Фішер. Ён доўга углядаўся ўдалячынь, пакуль з завесы туману не паказаліся нямецкія матацыклы. І Фішер прыцэліўся. І хоць ён разумеў, што трапіць у ворагаў няма шансаў, але трэба ж было іх неяк спыніць. Фішер пачаў страляць, але ніхто не той, што не спыніўся, ніхто нават не паглядзеў у той бок, дзе ён сядзеў. Фішер усё яшчэ мог уцячы альбо затаіцца, каб выжыць, але яму вельмі хацелася даказаць старшыне, што той памыляўся, што Барыс Фішер сапраўдны баец. І калі немцы былі ўжо даволі блізка, Фішер стрэліў яшчэ раз, і ён трапіў у аднаго немца.
І тут жа ён адчуў, як моцны боль расчапіў яго галаву. Пачуўшы чаргу кулямёта, Карпенка загадаў байцам займаць пазіцыю ў сваіх акопах. Ён зразумеў, што Фішер загінуў. І хто бы мог падумаць, што гэты вучоны будзе так стойка змагацца. Все ж таки Карпенка ў ім памыляўся, а гэты Фішер, аказваецца, малайчына. А затым быў бой, і першую атаку байцы пад камандаваннем старшыні Карпенкі паспяхова адбілі. І ў нейкі момант яны шчыра радаваліся сваёй перамозе, і бадай што больш за ўсіх выхваляўся Аўсеў, які насамрэч амаль увесь бой праседзеў, схаваўшыся ў сваім акопе. А я мотоцикл подстрелил. Вон в канаве, это моя работа. Хорошо, хорошо. Але вельмі хутка яны зразумелі, што немцы вернуцца зноў, і ў чаканні новай атакі Свіст разам з Глечыкам зрабілі вылазку да падбітага транспарцёра. Вярнуліся з новым кулямётам, а яшчэ Свіст дастаў з кішэні забітага немца залаты гадзіннік. Ён паказаў трафей Карпенку, а той узяў ды разбіў гадзіннік аб сцяну старожкі. Затым Карпенка аддаў здабыты кулямёт Аўсееву, а той паспрабаваў збыць гэты кулямёт Глечыку, але не атрымалася, Карпенка не дазволіў. Проста Аўсеў, у адрозненне ад Глечыка, разумеў, што кулямётчыкі падчас бою, як правіла, гінуць першымі. А ў наступную атаку немцы кінулі танкі, і першы стрэл танка пашкодзіў іх адзіны ПТР і моцна параніў старшыну. А затым гераічна загінуў Свіст, які кінуўся з бранябойнай гранатай пад танк. І калі немцы убачылі, што іх танк праваліўся пад мост, яны пачалі адступаць. Глечык сядзеў побач з цяжка раненым старшыной, калі з'явіўся Аўсеў, і сказаў, што трэба ўцякаць хутчэй, пакуль не позна. А затым Аўсеў развярнуўся і кінуўся на ўцёкі. Глечык глядзеў, як яго баявы таварыш уцякае па канаве да лесу, і затым ён крыкнуў, каб Аўсеў вяртаўся, але Аўсеў, азірнуўшыся, пабег яшчэ хутчэй. І тады Глечык пусціў яму наўздагон чаргу з кулямёта старшыны. На некаторы час у полі запанавала цішыня. Глечык сядзеў адзін на месцы гібелі сваіх таварышаў, і ён разумеў, што цяпер яму давядзецца трымацца да канца. Ён моўчкі назіраў за тым, як немцы хадзілі на пагорку, напэўна, планавалі бой. Яны ж не ведалі, што супрацьстаяць ім будзе толькі адзін баец, адзін з тых 6, якім пакуль яшчэ застаецца жывым. Але выжыць яму ўжо не давядзецца. Гэта добра разумеў Глечык. Але жыць так хацелася. Няхай сабе усцюжыў у голадзе ў пастаянным страху, абы толькі жыць. Глечык узняў вочы ў неба і пачуў дзіўны журботны гук. А затым ён убачыў, як за невялікай чарадой журавоў, намагаючыся дагнаць яе, з апошніх сіл ляцеў адсталы падбіты журавок. І Глечык яшчэ доўга чуў гэты поўны роспачы крык жураўка, а ў яго памяці ўсплывалі успаміны пра людзей, якіх ён калісьці добра ведаў. І ахоплены ўспамінамі, ён не адразу заўважыў, як на яго пачалі насоўвацца танкі. Тады Глечык схапіў сваю апошнюю гранату і стаў чакаць. А ў яго душы ўсё яшчэ біўся жураўліны крык. На гэтым завяршаецца аповесць, і калі вам падабаецца творчасць Васіля Быкова, абавязкова паглядзіце іншыя пераказы яго твораў, якія ёсць на канале.